У 1956 годзе ў Беразінскім было створана рамеснае вучылішча номер 8. Пасля розных рэарганізацый установа ўрэшце стала аграрна-тэхнічным каледжам. Сёння тут усе навучэнцы атрымліваюць і агульную сярэднюю адукацыю, і прафесію. Каледж адзін у Мінскай вобласці, дзе вучацца выключна юнакі. Таму выкладчыкі напаўжартам, напаўсур'ёз сцвярджаюць, што ў сценах майстэрняў і кабінетаў хлопцам не застаецца нічога іншага, як думаць выключна пра вучобу. А ў каледжы можна атрымаць прафесіі слесара па рамонту аўтамабіляў і сельскагаспадарчых машын, вадзіцеля катэгорыі С і пагрузчыка, машыніста экскаватара, электрагазазваршчыка, трактарыста-машыніста. Прычым у дыпломе будзе значыцца не адна спецыяльнасць, а некалькі. Такі расклад заўсёды даспадобы наймальнікам. Дарэчы, 3 гады таму у каледжы павялічылі прыём абітурыентаў на 28 чалавек. У рэальнаму сектару эканомікі патрэбны спецыялісты рабочых прафесій са знакам якости. Я учусь уже 2-й год, научился водить трактор. Мастер у нас очень хороший, все очень доходчиво объясняет. Также нас научат ремонтировать сельхозмашины. Я думаю, что наша профессия будет всегда востребована и нужна. Учусь на 1-м курсе аграрно-технического колледжа. Основная профессия электрогазосварщик. Впервые буду знакомиться с машиной. В дальнейшем буду учиться ездить. Очень все нравится. Асаблівая ўвага практычнаму навучанню. Юнакі адпраўляюцца на практыку сельскагаспадарчай арганізацыі, на прамысловыя прадпрыемствы. Выпускнікоў, дарэчы, запрашаюць на работу таксама і транспартныя, і будаўнічыя арганізацыі. Наведваюць хлопцы і цэнтры кампетэнцый у гарадах сталічнага рэгіёна. А ў каледжы да паслуг навучэнцаў лабараторыі і вучэбна-вытворчыя майстэрні. Новай тэхнікай папаўняецца і машынна-трактарны парк. В прошлом году наш Березинский аграрно-технический колледж получил новый автомобиль МАЗ, на котором наши ученики будут проходить вождение, учиться на категорию С. Я думаю, что нашим ученикам понравится. Будет легко и просто учиться, и приятно овладевать новой техникой. Дапамагчы асвоіць тэорыю і практыку, выхаваць любоў да выбранай прафесіі справа не з лёгкіх. Але былы выпускнік каледжа, а зараз майстар вытворчага навучання і студэнт Беларускага дзяржаўнага аграрнага тэхнічнага універсітэта Ягор Сівец упэўнены, усё атрымаецца, калі ставіш перад сабой канкрэтныя мэты і перадаеш свае веды іншым. Молодежь стремится получить категории, некоторые приходят с базовыми навыками где-то там. Вот. Некоторые в автошколу записываются на Б сразу и имеют некий опыт. Но в основном люди разные, кому быстрее получается объяснить, что-то показать, кто более с техникой связан, особенно в сельской местности. Да, городским в основном посложнее, конечно. Вот. Ну, в целом, в основном стремятся, да. Все-таки 3 года обучения в основном идут люди, чтобы категории получить. Але не толькі адной вучобай жывуць навучэнцы. Тут праводзяцца шмат цудоўных святаў, сустрэч, спартыўных турніраў і конкурсаў прафмайстэрства. У падрыхтоўцы канцэртных праграм дапамагаюць педагогі мясцовай музычнай школы. А шэфы ўмацоўваюць матэрыяльна-тэхнічную базу установы. Зроблены рамонт на 1-м паверсе інтэрната, арганізоўваюцца экскурсіі па цікавых мясцінах Беларусі. А сёлета на базе Валожынскай воінскай часці навучэнцы каледжа адкрылі ваенна-патрыятычны клуб «Зимородок». В течение недели в обязательном порядке в среду осуществляем поездки в воинскую часть, где ребята знакомятся с теми задачами, которые стоят перед военнослужащими, изучают, мы прошли уже медицинскую подготовку оказания помощи пострадавших именно от ранений. Мы то же самое занимаемся строевой подготовкой, то есть занятия проводят специалисты, узкие специалисты, то есть конкретно военнослужащие.
Дальше планируем осуществить соревнования по стрельбе с малокалиберной винтовки. Планируем то же самое, не знаю на какой промежуток времени, военно-полевые сборы, где ребята будут жить в лагерях, там проводить всевозможные соревнования как военного, так и спортивного характера. Каледж у Беразінскім – это дружная сям'я аднадумцаў, дзе захоўваецца галоўнае – сувязь пакаленняў, якасць падрыхтоўкі і згуртаванасць педагогаў і іх выхаванцаў. Усе разам яны выходзілі на добраўпарадкаванне парка ў пасёлку, без чыёй-небудзь дапамогі паклалі больш чым 1500 метраў квадратных пліткі на тэрыторыі каледжа. А кожны новы дзень прыносіць новыя задачы. Планы на перспектыву таксама маюць абрысы. Занятия проходят у нас еще и в Центре компетенций, где ребята повышают свое профессиональное мастерство на более высокотехнологичном и современном оборудовании. Это касается сварочного оборудования, а также тренажеры автомобильные, тренажеры тракторные. В дальнейшем, как бы это моя мечта, что у нас тоже появится свой тренажер, современный, площади у нас есть, надеюсь, что в скором будущем тоже грядут какие-то еще дополнительные изменения. В планах возродить профессию электрика, которая была какое-то время назад. И на сегодняшний день есть договоренность с Минскэнерго, есть договоренность с Главным управлением образования. Ввести эту дополнительную специальность, я думаю, она будет очень востребована. У нас есть еще мотокружок, где мы обучаем теоретической части вождения, также и практической. И есть мотоцикл, на котором они выполняют, скажем так, основные элементы вождения, которые и при желании, при успешном сдают в ГАИ. И порой на 2-3 курсе по достижении возраста, с которого могут управлять ребята, летом в теплое время суток приезжают уже на мотоциклах на занятия. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.